Міністр замежных спраў Беларусі нагрубіў міністру замежных спраў Польшчы. Сикорский озаботился уж очень нашими выборами. Что ему отвечает МИД? Несуй свой нос туда, куда тебе не следует. Раней міністр замежных спраў Польшчы Радослаў Сікорскі пракаментаваў выбары ў Беларусі. Сёння выбары ў Беларусі. Чаканне каго абвесціць пераможцам невыноснае, напісаў Сікорскі ў твітары. Да таго ж ён заклікаў журналістаў не называць Лукашэнку апошнім дыктатарам Еўропы. У злачынствах, рэпрэсіях і міжнароднай агрэсіі Уладзімір Пуцін яго дагнаў і перагнаў, удакладніў ён. А потым ён пакпіў у садсетках з вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Толькі 87,6% беларусаў любяць свайго бацьку? Ці змесцяцца астатнія ў турмах, напісаў Сікорскі. На прэс-канферэнцыі 26 студзеня Лукашенко звярнуўся да польскага журналіста. И Сикорскому там черкне ему, что пусть свой нос не сунет, куда его не просят. Пры гэтым кіраўнік МЗС Максім Рыжанкоў падкрэсліў, што Беларусь адкрытая да дыялогу і заявіў пра кантакты з МЗС Польшчы.